Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаце і я, яго вядоўца Наста Печанькова. Будьце лепшымі, чым расейцы, і ад вас нічога больш не трэба. Лукашенко абурыўся вынікамі беларускіх спартоўцаў і запатрабаваў паказаць прагрэс. Дыктатар правёў нараду аб развіцці беларускага футболу, дзе з дакладамі выступілі прэзідэнт НАК Віктор Лукашенко, віцэ-прэм'ер Ігор Петрашенко, міністр спорту і турызму Сергей Ковальчук ды іншыя. Лукашенко заявіў, што лічыць неапраўдана высокімі заробкі спартоўцаў і адміністрацыі спартовых клубаў, а таксама назваў спартовыя дасягненні беларусаў непрыдатнымі. В первом квартале никто не должен получать никаких шальных денег. В противном случае вы будете все лишены льгот. Клубы на своих чиновников и прочих приближенных должны зарабатывать деньги сами. Пусть идут и просят у спонсоров. Ужо з заўтрашняга дня ў беларускіх ВНУ пачнуцца правяранні. Паводле міністра адукацыі Андрэя Іванца нестандартную рэвізію правядуць кіраўнікі і спецыялісты ведомства, а яе наступствы будуць, цытата, адчувальнымі для ўсіх універсітэтаў. Паведамляецца, што правяранне будзе мець спантанны характар. Кіраўніцтва ўстанову адукацыі не будзе ведаць ні дня, у які прыйдуць з міністэрства адукацыі, ні дысцыпліны, якую будуць правяраць. Будзе выкарыстаны метад паглыблення. Пагутарам з выкладчыкамі, даведаемся, як яны ацэньваюць якасць падрыхтоўкі студэнтаў, узровень навучальных праграмаў. Больш за тое, чальцы рабочай групы на нейкі час зробяцца студэнтамі. Паглядзяць, як праходзяць заняткі ў рэальным рэжыме, а не на паперы, наколькі яны цікавыя і дынамічныя. Паводле Іванца, чальцы камісіі наведуць і прадпрыемствы, куды размеркаваліся выпускнікі. Такім чынам збіраюцца праверыць, ці працуюць былыя студэнты паводле спецыяльнасці, а таксама ацэніць умовы іхнай працы. Стала вядомая колькасць беларусаў, якія атрымалі міжнародную ахову ў 2023. Яны падавалі заяўкі ў краінах Еўразвязу, Швейцарыі і Нарвегіі. Гэтак станоўчае рашэнне атрымаў 81% беларусаў, ці амаль 3500 чалавек. Усяго беларусы падалі 5180 заявак. Частку з іх дагэтуль разглядаюць. Часцей за ўсё нашы суайчыннікі звярталіся па міжнародную абарону да ўладаў Польшчы, Літвы і Нямецчыны. Ад 270 до амаль 6000 рублёў штомесяц. Столькі зарабляюць лукашэнкаўскія ідэолагі. Такія звесткі сабрала выданне «Зеркало» на падставе дэкларацыю аб даходах, якія кандыдаты ў дэпутаты падалі на нядаўных выбарах. Гэтак сама вялікія заробкі маюць ідэолагі буйных дзяржпрадпрыемстваў. Найбагацейшы сярод іх намеснік дырэктара ў ідэалагічнай працы і сацыяльных пытаннях Гомсельмашу Александр Канапацкі. Ягоны заробак складае 5848 рублёў на месяц. Больш за 5000 рублёў зарабляе і Владзімір Баравенка. Ён займае аналагічную пасаду на прадпрыемстве «Берасці Аблгаз». Ніжэйшыя заробкі ў ідэалагічных работнікаў БРСМ у сярэднім 1500 беларускіх рублёў. Самым бедным ідэолагам выявіўся кіраўнік магілёўскага аддзялення партыі Гойдукевіча Александр Лабадыраў. Згодна з ягонай дэкларацыяй, чыноўнік зарабляе на месяц 270 рублёў. Гэта ніжэй за пражыткавы мінімум. Нягледзячы на гэта, паводле «Зеркала» Лабадыраву належыць 2 кватэры і 2 аўтамабілі. З заўтрашняга дня сілавікі атрымаюць кругладзённы доступ да рахункаў беларусаў. КДБ, МУС і следчы камітэт будуць маніторыць грашовыя пераводы ў пошуках падазроных. Пазней сродкі на рахунках змогуць заблакаваць да 10 дзён. Такую заходу ведомствы тлумачыць барацьбою з кібермахлярствам. Это, во-первых, не борьба с мошенничеством. Это, опять-таки, работа режима против обычных белорусов, чтобы контролировать возможные донаты, возможные какие-то денежные переводы. То есть это нужно смотреть только в плоскости, опять-таки, репрессий против обычных граждан. Крычала на весь аўтобус, пагражала і жадала смерці родным. Беларуская ўдзельніца конкурсу прыгажосці «Міс Еўропа 2024» Ірына Максімовіч справакавала канфлікт з украінкай Міленай Мельнічук. Сварка паміж дзяўчынамі адбылася пасля фіналу конкурсу, які праходзіў у Ліване з 15 до 25 лютага. Дарэчы, беларуска заняла на ім 3-е месца, саступіўшы расіянцы і турчанцы. Ты, Украина, которая говорит Украина что? Ты голыми с***ами вышла трясти. Какого хрена ты приехала на конкурс красоты? Каля мінскіх вадаёмаў улетку сталююць малыя архітэктурныя формы. Іх эскізы апублікаваў інстытут «Белжилпроект». Гэта кампазіцыі уяўляюць сабой разнакаляровыя надпісы «Мора» і «Цнянка». Апошні, хутчэй за ўсё, паставіць на беразе Цнянскага вадасховішча. Адзначаецца, што праект зроблены супольна з мінскай лесапаркавай гаспадаркай.
На гэтым я з вами развітваюся. Заахвочваю ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. Асноўныя падзеі дня глядзіце ў аб'ектыве. Усяго вам добрага і беражыце сябе.